Днямі адбылося першае паседжанне каардынацыйнай рады трэцяга склікання, на якім дэлегаты размаўлялі пра абранне спікера і віцэ-спікера новага складу каардынацыйнай рады. На гэтыя пасады свае кандыдатуры высунулі толькі дзве асобы. Фактычна выбары прайшлі безальтэрнатыўна. У выніку на пасаду спікеркі каардынацыйнай рады была абраная Анжэліка Мельнікава. Уласна з ёй сёння паразмаўляем. Анжэліка, добрый вечар. Дзякуй, што пагадзіліся паразмаўляць з намі. Добрый вечар, Ігор. Вельмі прыемна. Дзякуй за запрашэнне. Ведаеце, я хацеў бы пачаць з таго, што вы прадставілі сябе нашым гледачам агулам, распавялі крышку пра сябе. Я думаю, што у беларускай медыяпрасторы пра вас яшчэ не шмат вядома каму. Вось, я думаю, з часам гэта будзе мяняцца, але вы распавялі, адкуль вы, з якой вы сям'і, хто вашыя бацькі? Я родам з вельмі прыгожага горада Нясвіжу. Гэта, я лічу, такая культурніцкая сталіца маленькая нашай радзімы. І ўвогуле Нясвіж і Мінск для мяне гэта две мае малыя радзімы. Я вырасла ў сям'і інтэлігентнай, і мяне маім выхаваннем займаліся бабулі шмат. Напрыклад, вось моя бабуля, як выйшла на пенсію, яна настаўніца хіміі, біялогіі, і яна адразу за мяне так взялася, пачала вучыць мяне чытаць. А другая бабуля, врач, яна мне падаравала дзіцячую біблію на беларускай мове. Я сёння гэта ўзгадала якраз такі, што я яшчэ да таго, як пайсці ў Нясвіжскую беларускую гімназію, ужо ўмела чытаць і вывучала вось менавіта па бібліі беларускую мову. Моя мама сацыяльны работнік, яна просты чалавек, ніколі не цікавілася палітыкай, тата таксама. Але я таксама да 2020 года не цікавілася палітыкай увогуле, і цяпер я лічу, што, канешне, на жаль, што ў нас такая была моладзь апалітычная, актыўныя людзі ў нас заставаліся па-за палітыкай, і вось у 2020 годзе мы вось так ужо як бы прачнуліся, і мы не былі падрыхтаваныя да тых падзей, якія адбыліся. Я бачу інфармацыю пра тое, што вы вучыліся ў беларускамоўнай гімназіі. А можаце патлумачыць, чаму беларускамоўнай? Звычайна выбар бацькоў, для іх гэта прынцыповае пытанне. І шмат хто думае ў Беларусі да сённяшняга дня і думаў у часы, калі вас адпраўлялі, я думаю, вашы бацькі думалі, адправім беларускую, універсітэцкай адукацыі на беларускай мове няма, навошта нам гэта, пазней будзе яшчэ з акцэнтам размаўляць і так далей. Чаму беларускамоўная гімназія? А я вам раскажу. У нас у горадзе 4 школы, і адна з іх Нясвіжская беларуская гімназія, і 3 рускамоўныя школы на той час былі. Але Нясвіжская беларуская гімназія, она мела такі высокі аўтарытэт. З гэтай школы паступалі дзеці, быў вялікі адсотак дзяцей, якія паступалі у ВНУ у Мінску, і там былі лепшыя настаўнікі, проста лепшыя. Я адвучылася там ад 1 класа да 11-го, і просто самі настаўнікі, яны жылі гэтай школай. Моя класная кіраўніца была менавіта настаўніцай беларускай мовы і літаратуры, і яна нам прывіла гэтую любоў просто да мовы, да таго, што просто вось ты любіш свой край, ведаеце, і усе прадметы ў нас, я не памятаю да якога класа, мусіць да 6-га ці 7-га былі яшчэ на беларускай мове. А гэта ўжо было як бы такая дзіўная рэч у Нясвіжы. Я памятаю, што ў іншых школах навучанне было на расійскай мове. Калі прыйшоў час паступаць у вышэйшую навучальную установу, вы выбралі Менскі лінгвістычны універсітэт, так? Кім вы хацелі стаць пасля гэтага, пасля вось атрыманай вамі адукацыі? Ведаеце, я вельмі любіла чытаць пра розныя вандроўкі, пра нейкія такія прыгожыя гісторыі, як людзі жывуць у іншых краінах. І я думала, што я стану альбо перакладчыцай і буду вось так ездзіць так па свеце, глядзець, як жывуць у іншых краінах. Альбо я думала, што буду у нейкім вялікім бізнесе. Я так сабе і адчувала. Я думала, што вось буду працаваць менавіта і ездзіць па розных краінах.
Ну і просто моя лепшая сяброўка на той момант, таксама моя аднакласніца, мы з ёю вырашылі паступаць у мінскі лінгвістычны. Тады быў вельмі модны такі факультэт міжкультурнай камунікацыі. Мне здавалася, што гэта будзе вельмі прэстыжна, і я змагу атрымаць такі дыплом, каб працаваць у міжнароднай кампаніі ўжо тады. Ну, я была такім дзіцём вельмі мэтанакіраваным. Заўсёды была выдатніца па натуры і вельмі перажывала, калі нешта ў мяне было не так. І так атрымалася, так як вы хацелі, патрапілі ў выніку ў вялікую карпарацыю, так, у Coca-Cola Беларусь, дзе нават дараслі да пазіцыі віцэ-дырэктара. Так, ведаеце, мне проста не толькі вось я лічу, што гэта мае нейкія камунікатыўныя якасці, не толькі тое, што я так старанна магу сябе заставіць сесці і вучыць, так, нешта разбірацца. Вы ведаеце, што вывучаць замежную мову гэта значыць проста сядзець на стуле і вучыць гэтыя словы, вучыць граматыку, практыкавацца. Калі ў цябе няма з кім размаўляць, native speaker, так, того чалавека, які размаўляе на гэтай мове натуральна, то гэта проста вялікая праца. Вось. І калі я ўжо хацела падаць свой дыплом куды-небудзь, то я так сабе падумала, што мусіць, трэба падавацца ў лепшыя кампаніі. Я разумела, што я змагу, вось, але мне проста шанціць таксама ў жыцці. Ну, проста шанціць на добрых людзей. Я прайшла некалькі этапаў суразмовы, так, інтэрв'ю, і на трэцім інтэрв'ю мяне проста пыталіся пра жыццё, вось як зараз мы з вамі размаўляем, так, пра нейкія інтарэсы, што мяне цікавіць. І пасля мне проста праз паўгадзіны, можа, пасля трэцяга этапа мне патэлефанавалі і сказалі: «Анжэліка, вы прынятая да нас». Вось. Ну і мне вельмі пашанцавала з маёй начальніцай, кіраўніца ў мне была проста шыкоўная. Ёй тады было 33 гады, але яна так добра умела паставіць задачы, яна так умела наладзіць працэсы, што проста навучыла мяне ўсяму. Мая кіраўніца, яна насамрэч вельмі мяне падцягнула, яна мне паказала і расказала ўсё, і таксама і топ-менеджмент наш, ён так клапоціцца аб тым, клапоціўся, бачыце, я яшчэ застаюся амбасадорам свайго брэнда, таму што вельмі люблю, это такія ўспаміны, кавалак майго жыцця. І яны клапоцяцца аб тым, каб маладыя твары новыя, энергічныя людзі, якія хочуць працаваць, можа, яны там чагосьці яшчэ і не ведаюць. Ну, канешне, прыйшоў чалавек, студэнт. Але ёсць такое паняцце, як on the job learning. Гэта значыць, што чалавек вучыцца на хаду, на працы. І за ім закрапляецца, так, ментар. І ментар, які ўжо прапрацаваў там, не ведаю, 15-20 год. Так ён, канешне, табе ўсё раскажа і пакажа, як яно працуе. І гэта крута, я лічу. Гэта той досвед, які трэба перанімаць не толькі ў бізнесе, але ў палітыцы, у дзяржаўных установах. Вы гэтую кар'еру, гэтую цікавую пасаду, вы ў выніку размянялі фактычна на сям'ю. Вы ў пэўны момант сказалі, што ідзеце ў дэкрэтны, так, і паставілі на паўзу сваю кар'еру. Гэта таксама цікавы момант, які вас характарызуе. Чаму вы прынялі такое рашэнне? Ведаеце, я лічу, што ўсё ж такі ёсць такія моманты ў жыцці, калі прыходзіцца прымаць пераломныя рашэнні, і ў мяне тады быў такі перыяд турбулентнасці ў сямейным жыцці. Таму мы з мужам на той момант вырашылі, што мы хочам завесці другое дзіця. Мы гэта спланавалі, вось, не думалі, што так хутка гэта неяк атрымаецца, але вось так як атрымалася, і я проста прыйшла, і мы нармальна паціснулі адзін аднаму рукі са сваім кіраўніком, і нармальна мы проста разышліся. Я сказала, што я хачу займацца сям'ёй. Мы ў нашай гісторыі падыходзім бліжэй да 20-го года, але перад тым, як я буду вам першыя пытанні задаваць наконт гэтай важнай падзеі ў гісторыі Беларусі, я хацеў бы запытацца наконт папярэдніх выбараў. У 2006 і 2010 вы ўжо маглі галасаваць на прэзідэнцкіх выбарах. Вы былі на іх, вы галасавалі? Не, шчыра, не.
не галасавала ніколі да 20-го года увогуле. І нават не цікавілася так палітычным жыццём, я ж кажу. Але проста я павінна была быць увогуле ў тэме таго, што робіцца. Я заўсёды ў мяне былі адкрытыя закладкі Тутбай, я памятаю Белта, ну таму што трэба, калі ты кіраўнік, табе трэба быць у тэме. Онлайнер быў заўсёды адкрыты. Вось і я ну так цікавілася, можна сказаць, як сярэдні чалавек тым, што адбываецца. Але ж вы чыталі пра разгоны, вы чыталі пра тое, што ёсць палітвязні ў краіне, што кандыдатаў ў прэзідэнты сажаюць у турмы. Як вы да гэтага ставіліся тады? Тады не было такога такой інфармацыйнай хвалі. Насамрэч, я нават не памятаю такіх момантаў, каб я там узрушылася і падумала, што вось нешта там такое робіцца. Я шчыра скажу, шчыра, ну я тады проста не цікавілася такімі рэчамі. У мяне было сям'я, дзеці, у мяне была кар'ера, постоянно дзесьці ездзіла, у меня былі пастаянныя камандзіроўкі і было, шчыра скажу, увогуле не да гэтага. Вось такое было стаўленне, як ёсць. Тады чаму змянілася гэта ўсё ў 2020 годзе? Чаму 10-й год умоўна, разгон плошчы, пасадка кандыдатаў у прэзідэнты ў турмы, доўгія там палітвязні, закрыццё адносінаў з захадам, так, якія маглі адбіцца таксама, дарэчы, і непасрэдна на кампаніі Кока-кола, умоўна, у якой вы працавалі. Чаму тады гэта на вас не паўплывала? У 20-м штосьці здарылася такое, што вы ўсё ж такі звярнулі ўвагу на палітыку? У 10-м годзе я была дзіця, якое толькі што скончыла ін'яз і вельмі хацела выйсці замуж за каханага чалавека. Я ўжо выбірала сабе плацце, так, сукенку для вяселля. У мяне ўжо зусім іншыя рэчы былі ў галаве. І у мяне была задача адгуляць сваё вяселле, а потым на працу пайсці. Разумееце, там былі зусім другія рэчы ў галаве. А ў 20-м годзе я ўжо была зусім іншы чалавек. Ведаеце, маладыя людзі, яны ж у іх такая эвалюцыя ідзе і яны ўсе свае каштоўнасці пераацэньваюць кожны нават год, бо ў цябе зусім іншы досвед. Тут ты яшчэ падлетак, ты яшчэ вучышся ў школе, потым ты ідзеш у універсітэт, і ў цябе ўжо зусім іншыя людзі вакол цябе, зусім іншыя абставіны. І потым пачынаецца сямейнае жыццё і праца. А тут такі кавалак жыцця, 10 год. Канешне, у мяне ўжо многа што было ў галаве адкладзена, але у 18-м годзе я стала займацца дзецьмі, все было добра, мы вельмі добра жылі, у нас была магчымасць і вандраваць 2 разы на год, мы сабе пабудавалі кватэру, ніякія не льготы, нічога самі, бо муж айцішнік, так? Ну і у 20-м годзе, я памятаю, гэтае лета быў каранавірус, я была ў сваёй мамы ў Нясвіжы, у нас там свой уласны дом, газон, вось гэтай яблыні маі, пад якімі я сваіх хамякоў пахараніла. Вось, і з дзіцём там клубнічку рвала, вось як зараз я помню, а заходжу ў сацыяльныя сеткі, і бачу, што адбываецца, так, разгон гэтых чэргаў, як людзей збівалі. То есть, ну, вось гэта пачынаючы ад траўня, а яшчэ дагэтуль было стаўленне Лукашэнкі да каронавіруса і да ўсяго, што робіцца. Людзі паміралі, нават мае знаёмыя там з Нясвіжу, і такое было стаўленне ніякае да гэтай бяды, да каронавіруса, так што людзі абураліся. І, ну, як маладая мама, я ж сяджу ў соцсетках, бачу ўсе каментары, і я пачала гэтым цікавіцца. Я думаю, а чаму так? Я дагэтуль там 5 гадоў праездзіла па іншых краінах, і я разумела, як там жывуць людзі, а тут я як быццам бы так прачнулася. Думаю, а ў нас што робіцца з гэтым каронавірусам, потым з тым, што людзі проста не могуць выйсці на вуліцу і мірна выказаць сваё стаўленне да ўладаў, альбо калі пачалі перадвыбарныя кампаніі кандыдаты ў прэзідэнты. І я так узбурылася ад гэтага, што ў мяне проста вось тут усё аж закіпела. І насамрэч, калі пачаліся пратэсты, то 16 жніўня
я ўжо была настолькі, не ведаю, такая гарачая і як на кані, што я просто паехала ў Мінск ўжо з Нясвіжу, і я хацела пайсці вось на гэты марш, таму што да гэтага мы ішлі на галасаванне. Я думала, што ўсё будзе добра. Вось насамрэч, я іду з гэтым белым бранзалетам, так, іду галасаваць за Ціханаўскую, бо я такая. Гэта быў мне як такі празднік, свята. Я ішла як з такім адчуваннем, што вось мы зараз прагаласуем і ўсё будзе добра, бо дагэтуль я ж нават не ведала, як оно бывае. Аказваецца, што такое было і ў папярэднія, так, выбары. Вось. А тут для мяне гэта быў сюрпрыз. Я не думала, што там будзе стаяць гэты бедны назіральнік незалежны на табурэткі, каб паглядзець, як праводзяцца выбары. Для мяне это было нонсенс. Я адразу пісала ў соцсеткі, як такое можа быць. Не хвалюйцеся, мы тут супер, мы ўсе заадно. Я бачыла сёння ўсіх з белымі бранзалеткамі, мы павінны перамагчы. І вось калі зачыніліся дзверы школы, дзе праходила галасаванне, і прыехаў Бобік, і там гэтую камісію адтуль эвакуявалі так, як быццам бы там не людзі стаяць з каляцкамі і з дзецьмі, а як быццам бы там ацапілі іх людзі з зброяй, разумееце? І яны так эвакуяваліся, як быццам бы там нехта сабраўся іх збіць. Ось. Ну і пасля гэтага я вельмі так стала сачыць ужо ў сацыяльных сетках, што робіцца. Тады не было інтэрнэту асоба, і я тады першы раз у жыцці ўвогуле сабе тэлеграм спампавала, каб быць у тэме, каб падпісацца на нехту. Ведаеце, у той момант, на нехту, на ўсе рэсурсы, якія маглі быць на той момант, каб сачыць, што робіцца. Вось. А дагэтуль я там не ведаю, што там WhatsApp і Viber'ам карысталася. І менавіта вось 9 жніўня я сабе спампавала тэлегу, як кажуць, так, і пачала гэтым всем цікавіцца. Вось 16-го пайшла на марш, таксама як на свята. Думала, што вось усё. Мы, дарэчы, так прайшліся тады ад стэлы, вярнуліся на плошчу Леніна, так, і стаім там. І я такая думаю, а што далей? Людзі пачынаюць расходзіцца. Я кажу свайму мужу, слухай, можа ўзяць нейкі там мікрафон, встаць кудысьці і сказаць, людзі, вы куды? Давайте, может, застанемся, можа тут нейкія палаткі разбіць, ці што? А ўсе такія, як на свята, прыйшлі, а потым, як на свята, разышліся. І ўсё, паехалі на тралейбусах абратна дадому да дзяцей. І я таксама еду, такая, таксама стамілася, гэта ж было жара такая. І думаю, нешта мы не дажалі. І што далей было? Што вы рабілі з гэтым? У вас нейкія ідэі з'явіліся? А ведаеце, тады я павінна была ехаць абратна да мамы, бо з мамай былі дзеці, калі я паехала на марш. Вось, я паехала ў Нясвіж, прыязджаю, а мне кажуць, а інтэрнэт ж быў недобры, так, усе гэтыя там некалькі дні. Туды прыязджаю, мне кажуць, у Нясвіжы нашы сваі збілі нашых. То есть людзі, з якімі мы жылі і выхоўваліся, так, нашыя суседзі, яны просто высыпалі з аўтазака і збілі сваіх жа землякоў. Вы маеце на ўвазе міліцыянты, так, мясцовыя? Так. Я кажу, як такое можа быць? Дык мы ж у малым горадзе, такога быць проста не павінна. Ладно, там у Мінску ніхто нікога там не знае, натравілі, далі каманду ФАС, і яны там у гэтай вопратцы, так, як касманаўты, там ніхто нікога не бачыць. А тут свае. Я кажу, там же ж людзі былі без зброі. Як? Яны там дзіця малявала мелам на асфальце. І стаіць бацька, стаіць маці. Іх просто заламалі і закінулі. Ось, і гэта мяне узбурыла так, што я ўзяла самы велізарны сцяг, прыйшла 17-го, это быў панядзелак, на плошчу нашу Нясвіжскую, і там сабралася людзей так, немного, там уже 100 чалавек сабралося, і мне расказваюць все наперабой, ой, Анжеліка, тут у нас што было, мы тут выклікалі нашага мэра, каб ён расказаў народу, што гэта нарабілася, як так можна. Я кажу, і што, ён не выйшаў? Не выйшаў. Я станаўлюся на прыступкі гэтага
гэтага выканкама і кажу, ну зараз мы яго пазавем, бяру гэты мікрафон і кажу, так, ты выйдзеш ты ці не, як бы, ну я з павагай, як бы, вы выйдзеце ці не, вашы ж вось, вашыя людзі вас пытаюцца, і ўсе, я кажу, у каго-нибудь я збіраюсь, такі, не, як бы, мы ж не збіраемся нічога рабіць дрэннага, хочам проста пагаварыць, а вы нас да сябе не пускайце ні цывілізаваным спосабам, ні вось такім, як бы, выйдзе да народа. Ну і урэшце рэшт я так сказала, што ну тады мы цябе звальняем. І мы там такія пакрычалі, што мы цябе звальняем. І з такім пачуццём, што хутка ўсё будзе добра. Мы таксама разышліся, але потым кожны дзень рабілі такія самыя сустрэчы ўжо ў парку. У нас быў мікрафон там каля замка. Размаўлялі, быў у нас такі адкрыты мікрафон, і прадстаўнікі і старой апазіцыі дзяліліся сваім як бы вопытам, адчуваннямі, што робіцца, і маладая апазіцыя, вось такая, як это я кажу, неафіты, як я, якія вось толькі адчынілі вочы, адкрылі вочы, такія аб сваіх пачуццях казалі, і вось такія вечары ў нас былі, і на адным з гэтых вечароў я сказала, што я паеду таксама на наступны нядзельны марш. Хто хоча, паехалі са мной, бо ў мяне ёсць у аўто месца. І я бачу, што мяне там здымае на камеру чалавек у кепачцы. Я кажу, о, здрасце, я говорю, ну і запішыце так. А я была такая, ну я вельмі смелая па жыцці, а тады яшчэ я не думала, што могуць за такія рэчы увогуле кагосьці пасадзіць там альбо даць штраф. Ось, я кажу, ну і записывай. А назаўтра мяне як-то мы... ну гэта якраз таки была субота, назаўтра мы ехалі, і на скражаванні дарог з гарадзей, як ехаць на Мінск па М1, нас остановили с автоматами, с двумя, причепились до вин-номера автомобиля, поглядели, нечто там сказали, что нечто не так, и сказали, треба ехать у Раус. Я кажу, які він, все у нас тут повинно быть нормально. Я з ними цивілізовано розмовляла, не скандаль, я увогуле не скандальний чоловік, емоціональний так, але я не люблю нейкіх дурных скандалаў на пустым месцы і лічу, што любы канфлікт можна проста вырашыць цывілізаваным шляхам. Ну і вось яны кажуць, не, ўсё, вызвалі яшчэ нейкую машыну і мяне з такім эскортам павязлі ў Раус. А я узгадала, і ўжо тады начыталася, што людзей затрымлівалі і страшна, і білі, узгадала, што ў мяне у сумачцы маёй ляжыць нейкая запіска, што мы пісалі нейкія планы, як мы будзем тут рабіць нейкія там, не ведаю, там велапрабег ці што, з чым трэба азнаёміцца. І я гэты кавалачак паперы я просто з'ела, бо я не ведала, куды мне яго дзяваць, бо там машына і спераду машына. Я думаю, не, лепш я зроблю так, бо як знойдуць, я не ведала. Я выйшла з машыны ўжо на тэрыторыі Рауса, яны кажуць, Анжеліка Артуровна, так, пройдзіце з намі. Я кажу, біць не будзеце? Першае было маё пытанне. Ну, насамрэч, як так можна? Кажу, як так можна? Мы ж з вами усе ведаем адзін аднаго. Так не павінна быць, гэта ж не па-чалавечы. Вось, яны пачалі сваю гэту пласцінку, што вы нічога не ведаеце, мы ж ведаем больш, тут і бандіты, і ўсё такое. Я кажу, ну я не ведаю, канешне, якія бандіты. Я кажу, а я-то за што затрыманы? За тое, што удзельнічалі ў вось гэтым маршы 16 жніўня, і заклікалі іншых ехаць. Я кажу, ну, добра, кажу, ну і што я еду на гэты марш? Я кажу, там мільён народу ў Мінску зараз едзе на гэты марш. Дык што, вы ўсіх перасажаеце? Кажа, ну так вы ж парушылі закон. Я кажу, я ведаю, я ваш закон парушыла, але калі трэба было б, я б парушыла яго яшчэ раз. Няма, як бы, Мінгарвыканкам не даў дазволу на тое, каб праводзіць гэты марш, і вы парушылі наш закон. Я кажу, ну, каб ён яшчэ 3 разы не даў гэты дазвол, я б усё роўна паехала, таму што гэта мая грамадзянская пазіцыя. Вось, ну і ўсё, сказалі, а-та-та, так больш не рабіць. І думаю, ну добра, калі вось такое,
памятаю свої думкі тады. Добра, можа, такі вялікі марш, яны там і могуць сказаць, што там трэба нейкі адпаведны дакумент з выканкама. Думаю, ну, з нашага райвыканкама то дакладна не трэба будзе ніякай паперы, каб мы з маімі сяброўкамі селі на велікі і праехаліся па парку. І мы паехалі па парку, там пакрычалі, што не свіш супраць гвалту, нарысавалі самі сабе, намалявалі гэтыя плакаты, а потым ўжо нарэзалі гэтыя здымкі і відэо і зрабілі ролік. І вось калі гэты ролік быў выкладзены ў Telegram, то тады адразу прыехаў Бобік на наступны дзень і сказалі: Анжеліка Артураўна, збірайцеся. Я адразу пазваніла сваёй знаёмай адвакату у Мінску і кажу: а мяне могуць вось так просто взять, прыехаць і забраць? Яна кажа: позвони в милицию, спросите, досылали за тобой машину. Я позвонила, сказали: так, докладно. Я кажу: ну, сказали. Я б прыйшла, мы тут все суседзі, давайте, можа, размаўляць. Тады яшчэ гэта было, казалася, што ўсё павінна быць добра, што павінен быць нейкі дыялог. У мяне было такое пачуццё ў галаве, што розум павінен узяць верх над тым, што робіцца. Гэта было ў маёй галаве, неафіткі, так, на той момант. І ў выніку менавіта гэтых падзеяў пасля вось гэтага і велапрабегу вы вымушаны былі з'ехаць. Так, я правяла гэты велапрабег, мне далі тады 23-34 другі раз ужо за арганізацыю. Як это было там за арганізацыю марша. Я кажу: які ж гэта марш? Я кажу: мне трэба браць паперу з райвыканкама кожны раз, калі я захачу заняцца ёгай са сваімі сяброўкамі, напрыклад, у парку, і якая каму справа, якія ў мяне там з сабой флагі, так? Ну, ось такім я там прыйшла ў Раус наступны раз. Ну, і вось пасля гэтага я з'ездзіла ў Мінск на інтэрв'ю да Зміцера Лукашука, і пасля гэтага інтэрв'ю назаўтра мне сяброўка, у якой працуе нехта там знаёмы яе мужа, у міліцыі сказаў, што, слухай, прыязджалі следакі з Мінска, забралі дакументы ўсіх актывістаў і твае сяброўкі ў тым ліку. Ось, і мне так стала на той момант страшна ў тым плане, што я подумала, што калі мяне зараз пасадзяць, бо ўжо 2 разы былі гэтыя штрафы, то мне здавалася, што я нічога не змагу зрабіць ужо. А я была яшчэ і адмінам чата нясвіжскага пратэснага. І я подумала, што лепш я буду ў гэтым чаце далей працаваць і дапамагаць людзям, і неяк рабіць нейкую каардынацыю, чым я застануся і вось проста мяне зараз адвязуць там і пасадзяць за краты. Вось такія былі ў мяне адчуванні. Плюс муж тады сказаў, што не, ўсё, трэба ехаць, бо гэта нешта такая ўжо справа, што... ну яшчэ тады быў каронавірус, і у нас не было візы, мы паехалі праз Кіеў, там некалькі месяцаў былі, бо муж атрымаў джоб-офер, і потым мы там ужо на месцы ў Кіеве зрабілі сабе IT бізнес-хаба візы у Польшчу. А што вам дазваляе не згубіць матывацыю? Ведаеце, я ведаю такія прыклады, ведаю гісторыі, іх немала, на жаль. Людзі губляюць матывацыю пасля 20-го года, асабліва з бэкграундам падобным на ваш бэкграунд, калі да 20-го года людзі не ведалі, не цікавіліся палітыкай, думалі, што мы ў 20-м вось пераможам, быў святочны настрой. Калі яны зразумелі, што гэта гульня ў вельмі доўгую, магчыма, прыйдзецца змагацца гадамі за новую Беларусь, магчыма, нават дзесяцігоддзі, людзі здаюцца і зыходзяць з гэтага ўсяго. Што вам дазваляе не апусціць рукі, не зайсці і застацца? Ведаеце, і ў мяне часам апускаюцца рукі. І ў мяне таксама бываюць розныя перыяды, але я разумею, што ўжо няма шляху назад. Проста яго і не можа быць, таму што я хачу вярнуцца ў Беларусь. Я хачу зноў пабачыць свае гэтыя яблыні. Я хачу бачыць сваіх сяброў. І ведаеце,
вось матывацыю мне прыдае тое, што побач са мной ёсць людзі, якія таксама не здаліся дагэтуль. Гэта людзі, якія таксама разумеюць, што гэта будзе не спрынт, а марафон. Ужо разумеюць, так, што гэта будзе не 1 год. Але у іх ёсць сілы не толькі самім працаваць, але і натхняць іншых. І з іншага боку, я як падумаю, што ў нас там у турмах сядзяць людзі, палітвязні, яны гінуць. Ёсць людзі, якія проста ўсё сваё жыццё на гэта палажылі. І я лічу, што ну проста не маю права стаяць у старане. Я не магу проста, у меня такі склад характару, што я не магу кагосьці абвінавачваць і стаяць побач і казаць: ось ты вінаваты ці вінаватая, і пры гэтым нічога не рабіць. Вы не былі ў другім складзе каардынацыйнай рады, вы туды і не вылучаліся і не спрабавалі, але ў трэцяй пайшлі. Вы самі вырашылі туды пайсці, ці вас хтосьці папрасіў, напрыклад, спадар Павел сказаў: давайце з намі. Канешне, папрасіў і, канешне, я сама вырашыла. Я заўсёды ўсе рашэнні ў сваім жыцці прынимаю сама. У першых 2 складах гэта былі органы не абраныя, але вось у першай каардынацыйнай радзе, калі яна толькі была абвешчаная Святланай Ціханаўскай, так, абранай прэзідэнткай, тады можна было, я памятаю, на сайт зайсці і проста стаць не ў асноўны склад, а проста падпісацца і туды сваё фота павесці. Я памятаю, што я туды падгрузіла сваё фота, бо я хацела быць у каардынацыйнай радзе, мне спадабалася ўсё, што там было сказана, праграма і так далей, ўсё як бы я разумела, што вось гэта арганізацыя, дзе будуць людзі, мы будзем вось нешта рабіць. Потым, калі я прыйшла працаваць у НАУ, я ўжо былі ўжо размовы пра другі склад каардынацыйнай рады. Ну, я была ўжо ангажаваная ў праекты, так, і я падумала, што нават тады я падумала: ну, а на што мне гэта, вось, калі я не разумею цяпер, калі гэта будзе вось так, там НГО сабраліся, так, нейкія прадстаўнікі, асобныя групы, нехта індывідуальна прыйшоў, я не разумела, што гэта за структура. І я тады вырашыла, што я сюды з вялікай павагай стаўлюся да тых, хто туды пайшоў і рабіў добрыя справы, і зрабіў камісіі, і працы, і справаздачы, але я тады вырашыла, што гэта не маё. А вось калі сказалі, што гэта будзе орган, які будзе абірацца, і Павел Павлович сказаў, што мы ідзем сваім спісам, каб зрабіць з каардынацыйнай рады паспрабаваць зрабіць сапраўдную альтэрнатыву рэжымнаму парламенту, які насамрэч не выбарны, а проста прызначаюцца туды людзі, то ў мяне адразу з'явілася такое разуменне, што, па-першае, так, гэта будзе орган, у якім ужо будзе парадак, таму што мы ішлі як бы такім протапартыйная сістэма, так, спісамі. У кожнага свая зразумелая праграма. У мяне адразу такое атрымалася пачуццё канкурэнцыі здаровай. Мне захацелася, каб наша праграма была пачутая, каб людзі за нас прагаласавалі. Вось, гэта такі быў уздым творчы. Мне так спадабалася перадвыбарная кампанія. І ведаеце, вось як гэта класна, калі ёсць кандыдаты, ёсць спісы, ёсць праграмы. Мы рабілі ролікі, мы паказвалі сваіх людзей. Гэта натхняе. А вас не расчаравала колькасць людзей, якая ў выніку прагаласавала? Ну, 6 тысяч чалавек, это ўсё ж такі, можна сказаць, на ўзроўні статыстычнай памылкі, так, калі браць у маштабах Беларусі і людзей, якія маюць права голасу. Ведаеце, калі браць у маштабах Беларусі, то, канешне, так, я ж разумею ўсё і на ўсё цвяроза гляджу, але паглядзіце, якія былі рэпрэсіі. Ну, насамрэч, проста закруцілі гайкі адразу так, што нават я памятаю на сходзе, у ўсебеларускім рэжымным сходзе было агучана, што вось там збіраюцца рабіць выбары, а падумайце пра тое, што у вас тут радня. То есть гэта была прамая пагроза нават тым, хто жыве за мяжой, прадстаўнікам дыаспары. Таму я лічу, што ў такіх умовах беспрэцэдэнтнага гэтага прэсінга і на кандыдатаў, на якіх адразу 257 кейсаў было заведзена крымінальных,
і на тых, хто нас падтрымлівае. І вось проста вось гэты быў інфармацыйны такі шум. Цяжка было нават уявіць, што людзі нават столькі пойдуць галасаваць. Гэта мужныя людзі. Я лічу, што гэта ўжо перамога. Паглядзіце, у лукашэнкаўскім парламенце хто там абраны? Хоць адзін чалавек там абраны, там усе прызначаныя. А ў нас ёсць нашыя выбаршчыкі. І з чым вы ідзеце? Якая у вас асабіста, не ў вашай кааліцыі, у вас асабістая якая мэта на гэтай пасадзе, таму што вас абралі ў выніку? Так, ну, калі казаць пра асабістыя амбіцыі, то я таксама цешу тут сваю амбіцыю, таму што гэта вельмі цікавы, складаны праект. І гэта тое, што дасць мне зараз вось такую цікавую працу ў гэты вельмі нелёгкі перыяд. Гэта вельмі адказна. Гэта не проста праект. Гэта, канешне ж, лёсы людзей, гэта вялікая адказнасць, гэта палітыка. Але вось мне кажуць, ну, у цябе няма досведу ў палітыцы. Ты мала выходзіла ў паблік, там, напрыклад, не раздавала інтэрв'ю і так далей. Ты не была эксперткай. Але я кажу, што людзі ў палітыку, яны ж не проста нараджаюцца ў палітыцы. Палітыка, яны ў нейкі момант становяцца палітыкамі. І палітыка гэта вялікая, яна сама да мяне прыйшла. Я, ведаеце, я ж кажу шчыра, да 20-го года нават нічым не цікавілася. У 20-м так выйшла, што ў мяне быў такі душэўны парыў, і я не магла на гэта глядзець проста так. І гэта проста стала маім жыццём цяпер. Вось гэта змаганне, але я кажу, што змагацца я не люблю, я люблю перамагаць. Таму, калі я ўжо ўзялася за праект, то я вельмі хачу, каб вось пасля гэтай кадэнцыі двухгадовай каардынацыйная рада была ўжо зусім з іншым іміджам, каб яе па-іншаму ўспрымалі. Але калі больш канкрэтна, якія крокі вы хочаце так зрабіць? Так, я раскажу свае крокі. Але гэта таксама вельмі важна. Вось мы казалі аб тым, што было не шмат выбаршчыкаў. Але ж я хачу, каб праз 2 гады гэтых выбаршчыкаў было ў 10 разоў больш. Я хачу, каб людзі паверылі, каб было ўжо зусім па-іншаму ўсё. Па-першае, якая галоўная функцыя спікера? Акрамя той, што ён рэпрэзентуе каардынацыйную раду з партнёрамі ў міжнароднай супольнасці, а таксама шырокай грамадскасці. Акрамя гэтага, гэта чалавек, які каардынуе працу такім чынам, што, па-першае, усе працэсы налажаныя і яны ідуць у поўнай адпаведнасці з рэгламентам. Усе спісы і ўсе дэлегаты маюць права быць, іхныя ідэі могуць быць услышаны, так? А якія перашкоды вы бачыце ў дасягненні вось гэтых мэтаў? Таму што я быў на гэтай сустрэчы новага складу каардынацыйнай рады, дзе вы, між іншага, за сябе агітавалі, дзе вам задавалі пытанні яшчэ перад тым, як адбылося галасаванне. І некаторыя спісы, некаторыя вось гэтыя, назовем іх, протапартыі, яны адкрытым тэкстам заяўлялі, што ў сувязі з тым, што большасць належыць не ім, яны ідуць у каардынацыйную раду толькі дзеля таго, каб нейкія рэалізоўваць свае мэты. Я не пабачыў там вялікай ахвоты да супрацы. Ведаеце, проста зараз яшчэ ўсе трохі пасля вось гэтай турбулентнасці, пасля узгаднення рэгламента яшчэ трохі дэзарыентаваныя. Я ведаю, што людзі насамрэч хочуць працаваць, бо у нас былі ж перамовы, і я ведаю дакладна, якія спісы хацелі б узяцца за якую працу, у саставе якіх камісій ці працоўных груп. Таму проста трэба цяпер не раздуваць вось гэты негатыў, не трэба казаць, што вось большасць яны забралі ўсё, а мы нічога. Трэба спакойна зразумець, што гэта нармальныя працэсы дэмакратыі, насамрэч ёсць большасць, за праграму якой прагаласавалі выбаршчыкі, насамрэч ёсць меншасць, і меншасць таксама можа ўплываць на ўсе працэсы.
калі ласка, усе, хто гатовы працаваць, будзе працаваць. І спікер будзе дапамагаць кожнаму, хто ідзе з нейкімі эфектыўнымі ідэямі, крэатыўнымі. Вы б маглі назваць, напрыклад, умоўна, 3 інструменты, дзякуючы якім з дапамогай каардынацыйнай рады можна наблізіць перамены ў Беларусі? Канешне, па-першае, гэта тое, чым мы збіраемся вось зараз і ўжо займаемся, гэта наладзіць камунікацыю рэгламентаваную і, ў прынцыпе, працу паміж каардынацыйнай радай, аб'яднаным пераходным кабінетам і офісам Святланы Ціхановскай, каб не дубляваць нашых функцый, а наадварот, адзін аднаго дапаўняць і быць больш эфектыўнымі. Таму вось гэты інструмент, я лічу, такой супрацы, калі каардынацыйная рада будзе спрыяць таму, што будзе напаўняцца кадрамі аб'яднаны пераходны кабінет, гэта будзе спрыяць нашай сумеснай працы па вырашэнні пытанняў беларусаў, па-першае, і па вырашэнні такіх стратэгічных пытанняў, палітычных пытанняў, аб якіх мы заўсёды кажам. Гэта адказнасць Лукашэнкі, адказнасць рэжыму за тыя праступствы, якія былі зробленыя і ў дачыненні да беларускага народа, і ў дачыненні да украінскага народа. Калі ў нас ёсць інстытут, протапарламент, то з намі будуць размаўляць парламенты іншых краін, нашых партнёраў. Нам вельмі важна зараз стварыць вось гэтую групу стран стратэгічных партнёраў краін, з якімі мы будзем працаваць і выходзіць з такім адзіным фронтам і казаць пра адказнасць Лукашэнкі і пра тое, што мы павінны яго да адказнасці паставіць. І яшчэ я лічу, што вельмі важна людзей стымуляваць для вось гэтай думкі крэатыўнай, для таго, каб яны яшчэ больш займаліся вось такімі праектамі, крэатывілі. Вось зараз у студыі Белсата хачу нават зрабіць такую заяву ад сябе, што кожны год я гатовая на працягу 10 год, нават калі мы вернемся ў Беларусь, і вельмі добра, як мы вернемся ў Беларусь, і ўжо ў нас будзе нейкая парламент, я правіла такую кожны год прэмію у памеры 10 тысячаў долараў США. Хай гэта будзе першае, другое, трэцяе месца, там 5, 3 і 2 тысячы, альбо там праект забярэ ўсе 10, гэта яшчэ трэба рэгламентаваць. Але я хачу раз у год рабіць вось такую прэмію на самы лепшы, самы крэатыўны, самы класны праект, які будзе спрыяць развіццю дэмакратыі, развіццю нашага руху. Я нават, каб не быць проста пустыя словы казаць, я нават хачу з нашым сакратарыятам адразу і пагаварыць, і мы прапішам працэдуры, каб гэта было вось менавіта такое, вось мая ініцыятыва, але я б хацела, каб гэта было падтрымана каардынацыйнай радай. І вось сёння проста гэта першы раз, калі я аб гэтым кажу, она мне проста сёння прыйшла ў галаву, і мне хочацца гэта зрабіць. Шчыра, я не ведаю яшчэ, як мы гэта распішам працэдурна, але вось наступны ліпень мы праводзім гэтую намінацыю. Всё, я кажу гэта проста як Анжэліка Мельнікава. Анжэліка, трымаю вас за слова, бачу, што вы вельмі энергічна і гатовыя да таго, каб пачаць сваю працу як спікер каардынацыйнай рады, поўнай ідэі энергіі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову.